Пахвалёны Езус Христус і святы Юзаф, яго апякун на зямлі, а таксама ўсе анёлы, прысутныя ў небе. Вітаю цябе, узлюблены мой святы Юзэфе. Сёння я сустракаю цябе у Мадрыдзе, у Іспаніі. З захапленнем напаўняе мяне твая постаць на палатне пад назвай «Сан-Хосе кон эль-Ніньо», што значыць «Святы Юзаф з дзіцяткам», напісаным каля 1650 года Себасцьянам Мартінезам Домедэлем, якое цяпер захоўваецца у Нацыянальным музеі Прада ў Мадрыдзе. На гэтым абразе я бачу цябе, святы Юзэфе, прадстаўленага мастаком амаль ва ўвесь рост. У адной сваёй руцэ ты трымаеш квітнеючы посах, аднак сваёй другой рукой ты хапаеш за ручку дзіцятка Езус, стрымліваючы яго ад таго, каб ён не цягнуўся да садавіны, што ляжыць у плеценым кошыку на паліцы. Я гляджу на гэтае цудоўнае палатно і разважаю над тваімі паводзінамі. Таму пытаюся ў цябе, мой святы Юзэфе, чаму ты не дазваляеш свайму сыну пачаставацца садавінай, якая ляжыць у кошыку і прызначана для ежы? Чакаючы твайго адказу, я ўглядаюся ў тваю асобу, адлюстраваную на гэтым абразе мастаком. Павольна я пачынаю разумець, што гэта твая, здавалася б, нязначная дзейнасць напоўнена глыбокім сэнсам і з'яўляецца вынікам тваёй турботы пра падрастаючага сына. Я гляджу на яго, святы Юзэфе, і бачу, што маленькі Езус апрануты інакш, чым на традыцыйных палотнах. А менавіта, твой сын апрануты ў кашулю рэдкага кармазінавага колеру. З усмешкай на твары ён цягнецца ручкай да садавіны ў кошыку, сярод якой пераважаюць вінаград і гранат. Ці ж ён да канца не ўсведамляе таго, што робіць? Магчыма, бо ён жа яшчэ зусім дзіця. Так, толькі пасля гэтага дэталёвага аналізу я пачынаю разумець, мой святы Юзэфе, твае паводзіны. Бо ўся мова гэтага шэдэўра мастацтва мае ахвярны і эўхарыстычны, а таксама прарочы і збаўчы сэнс. Гэты абраз з'яўляецца прадвесцем мукі, цярпенняў і пакутаў Езуса Хрыста. Менавіта ад гэтых балючых, драматычных падзей ты, як добры, адданы і клапатлівы тата, святы Юзэфе, абараняеш свайго сына у вельмі сімвалічнай форме, паказанай на гэтым малюнку. Святы Юзэфе, слуга збаўлення, маліся за нас.